Калі ніхто не аказвае знакавай увагі, дзень цягнецца павольна. І галоўнае, бескарысна. З розуму сысці, прайшло паўдня, і ніхто не можа дадумацца адведаць мяне. Спытаць, як у цябе настрой? Ды так сабе. А як здароўе? Гэта проста свінства нейкае. Сур'ёзная рэч. А што яна робіць? Вымярае хуткасць. Вызялі. Хуткасць дрэва? Ну, кіламетра ў гадзіну. А чаму? Чаму? Таму што дрэва стаіць на месцы. Зразумеў. А вось цяпер ты ідзі да мяне. Глядзі, ты ж з хуткасцю бестурботнага вожыка. Дай, цяпер я. Ха-ха, ты атрымаеш хуткасць з вышкукавога труса. Вымярай. Ну, што ты стаіш? Давай вымярай. Толькі прыцэлься лепей. А то ж прамахнешся. Безладдзе! Ну вы зусім. Нюша, усё нармальна? Ці не? Вядома, не. Вы ледзь не забілі мяне. Здаецца, мне дрэнна. Трымайце мяне, я падаю. Калі нешта са здароўем, то лепш адразу ісці да Савуньі. Я не магу хадзіць, я ж хворая. Калі госці не ідуць да цябе, значыць ты ідёш да іх, або едзеш. Як каму падабаецца. Прывітанне, Капатыч, як справы? А я, вось бачыш, захварэла. Адна надзея на Савунью. Як думаеш, дапаможа? Ты ўвечары заходзь, раптам мне лепш будзе. Эй, я! Бараш! Бараш, уяўляеш, я захварэла. Да ты не бойся, гэта не заразная хвароба. Так што прыходзь, пакуль мы размаўляць не забаранілі. Калі мы будзем ехаць так павольна, то ўсюды спазняемся. Як ты думаеш, з якой скорасцю мы едзем? З хуткасцю маленькіх клуначных жывёл. І раз, і два. І раз, два. І раз, і два. І раз, і два. І раз, і два. Ха. Хутка дапамога прыехала. Нюша, ты захварэла? Шчыра кажучы, я не той, каб захварэла. Проста з'явілася магчымасць пакатацца на ложачку. Ну і грэх было не скарыстацца. Божык, я не зразумеў, на што скарысталі? Это ж так романтычна катацца на ложку. Ой, а я кудысьці еду? З падарожнага ветру. Ёжик, дапамажыце! Ловіце мяне! Ловіце! Кто-нибудь, зніміце меня з гэтага! Я не хочу больше кататься! Поможите! Спыніце, калі ласка, я злезу.
Узрушаючая хуткасць, лётавесных ложка. А што гэта было? Нюша, гэта як-то звязана з тваёй хваробай. Да не хварэю я. Просто заехала за вами, каб запросіць да сябе ў госці. Да, у наступны раз за мной заязджаць не трэба. Я сумленнае слова лепш сам прыйду. Ой, чаёк, не таксама кубачак наліце. Збіраць гасцей вялікая навука. Адной ветлівасці часам замала. Требуецца выдумка і недзержаная смеласць. Як думаеш? А з якой хуткасцю пампуецца савунья?